На гэтым тыдні Юрасю Зянковічу, Александру Фядуту, Рыгору Кастусёву і яшчэ аднаму, чацвёртаму затрыманаму ў справе аб так званай спробе дзяржаўнага перавароту выставілі абвінавачанне ў змове дзеля захопу ўлады неканстытуцыйным шляхам. Неафіцыйная інфармацыя, што чацвёртым фігурантам справы стала Вольга Голубович, супрацоўніца менскага офісу юрыста Зянковіча. Как я понимаю, эта инсценировка, она, вообще говоря, не сегодня задумывалась. Я бы считал, что надо ее отсчитывать с момента, когда белорусские власти заявили, что они вменяют Светлане Тихановской экстремизм и как раз подготовку, значит, переворота. Вот тогда это прозвучало очень громко, стало ясно, что белорусские спецслужбы будут готовить нечто подобное. Сделать это каким-то образом с сотрудниками, как я понимаю, штаба Светланы Тихановской невозможно. Почему? Потому что они действительно очень последовательно, многократно подчеркивали, что их деятельность носит мирный характер, и они не ведут и не будут вести никакой подпольной работы. Прэзідэнт Расіі Владзімір Пуцін знешнепалітычную частку паслання федэральнаму сходу пачаў з абурэння змовай супраць саюзніка. Ставшие недавно известными факты прямой попытки организации в Беларуси государственного переворота и убийства президента этой страны. При этом характерно, что даже такие вопиющие действия не находят осуждения так называемого коллективного Запада. Никто этого просто как бы и не замечает. В его речи звучит такая некоторая обида, что как же так? Вот мы так подали это событие, вот там чуть ли не переворот готовился, убийство, злодейство, а Запад от этого отмахивается и не реагирует. Ну, насколько я помню, там у вас в Беларуси было много историй, связанных с якобы партизанами какими-то, заговорщиками, террористами, и все это год за годом заканчивалось какими-то пиар-акциями. Мне падаецца, што вось гэты сюжэт Путін прыняў блізка да сэрца, вось па якой прычыне. Ну, адна справа там апазіцыя, яна такая дрэнная, яна хоча каляровую рэвалюцыю ўчыніць і ў Расіі, і ў Беларусі. Але вось тут гаворка ідзе пра замах на свяшчэнную асобу кіраўніка дзяржавы. Вось мне падаецца, гэта вельмі моцна ўразіла самого Пуціна, і ён прымерыў гэту сітуацыю, магчыма, на сябе. Як ён прымерыў сітуацыю на Расію, падзеі 20-го года ў Беларусі. КДБ заявляе, што затрыманыя змоўшчыкі супрацоўнічаюць са следствам. Задержанные лица водворены в следственный изолятор КГБ. Они сотрудничают со следствием, дают признательные показания. Гражданин Соединенных Штатов Америки Юрий Зенкович, по полученным данным, был связан с спецслужбами Соединенных Штатов Америки. На территории Республики Беларусь он осуществлял поиск, предпринимал попытки вербовки и подкупа военнослужащих вооруженных сил Республики Беларусь и правоохранительных органов. Зенкович, вся его связь с спецслужбами заключается в том, что он живет или жил в Соединенных Штатах Америки. Но у нас в Соединенных Штатах Америки выходцев из Советского Союза живет, по-моему, 12 миллионов. То есть если считать, что они все связаны со спецслужбами или являются их там внештатными сотрудниками, ну, это было бы даже смешно. Ну да, ребята попались на разговорах. Теперь им пришлют, конечно, всевозможные грехи. Да, они, наверное, были бы готовы действительно участвовать в борьбе с властью. А я думаю, они не только готовы, я думаю, половина, большая часть белорусского населения готова участвовать в смене власти, потому что это обрыдло. Но это, как говорится, это не тот криминал, который им шли. Тым часам США на тыдзень раней, чым планавалі, абвясцілі пра аднаўленне эканамічных санкцыяў супраць 9 беларускіх прадпрыемстваў. Санкцыі пачнуць дзейнічаць з 3 чэрвеня. Гэтае рашэнне завязана выключна на праблеме наяўнасці палізняволеных у Беларусі. Я б сюды не прыплятаў менавіта гэтую гісторыю, ліпавы гэты сакалот. Ужо ў жніўні, верасні было відавочна, у якім кірунку рухаецца рэжым Лукашэнкі, і падставы для рэактывацыі гэтых санкцый ужо існавалі тады. Таму гэта трохі запозненае дзеянне рашэння амерыканскага ўрада, але тым не менш яно таксама і зараз мае ўсе падставы.
Новай амбасадарцы ЗША Джулі Фішер беларускія ўлады не даюць візу для ўезду ў краіну. Таму МЗС Літвы часова акрэдытаваў яе ў суседняй Вільні, дзе яна сустрэлася са Святланай Ціханаўскай. Фішер працягне кантакты з лідарамі беларускага пратэсту, а таксама супрацу з саюзнікамі ЗША ў Еўропе. Амбасадарка выказала думку, што калі Лукашенка працягне расправу з апанентамі, ён наўрад ці надоўга застанецца ля ўлады. How long Lukashenko can remain in power if he does not engage with the people of Belarus, if he continues to imprison those who disagree with him, if he continues to use the security services to torture and to beat the citizens of Belarus. It seems hard to imagine that that can continue in the near term. А ў Беларусі працягваюць знаходзіць чарговых экстрэмістаў. Прызналі экстрэмісцкім тэлеграм-канал «Байпол» і тэлеграм-канал Ігара Лосіка «Беларусь галаўнога мозга». Гэта чацвёрты канал у беларускім сегменте паводле колькасці падпісантаў. Теперь публикацию, репост информации из указанного телеграм-ресурса предусмотрена административная ответственность и наказание вплоть до ареста. Сейчас все администраторы телеграм-канала установлены, они находятся за рубежом и по возвращению в Республику Беларусь будут арестованы. Александр Лукашенко зноў паляцеў у Маскву да Владимира Путина. Напярэдадні сустрэчы гучала шмат версіяў, што вынікам можа стаць здача суверэнітэту. Кремль цвердзіць, што пытанне зліцця ў адну дзяржаву і тэма расійскай вайсковай базы ў Беларусі не абмяркоўваліся. У апошні час тэма інтэграцыі зноў усплыла, тэма гэтых так званых дарожных мапаў зноў усплыла. Ну, але з таго, што мы бачылі сёння, я магу выдзеліць такія словы Лукашэнкі. Ён сказаў, напэўна, 26 і 27 праграм мы ўжо ўзгаднілі на ўзроўні ўрадаў, немного засталося, 2-3 вельмі сур'ёзныя праграмы эканамічнага характару, у тым ліку і падаткаабкладання. Толькі варта нагадаць, што ў 19-м годзе, калі пачыналася гэта вся бадзяга з гэтымі дарожнымі мапамі, Лукашенко казаў, што 30 ўжо узгоднена, а толькі адна засталася. Потым казаў таксама, все узгоднены, акрамя адной-двух. Цяпер уже, оказывается, 2-3 не узгоднены, у тым ліку падаткаабкладання. Так што наконт таго, што на гэты раз уже нарэшце все падпішем, мне зноў-таки застаюцца вялікія сумневы. Я не знаю, сколько нас белорусов послушает, увидит, но те, которые видят, я хочу просто, чтобы они лишились остатков своих иллюзий. Ничего хорошего Беларуси при путинском режиме не ждет. Пока будет путинский режим, пока не будет сменена власть в России, Беларуси надеяться на Москву абсолютно бессмысленно. И даже опасно, и даже вредно.